Беларусы насамрэч вельмі крэатыўныя ў гэтым сэнсе, і што ў нас ужо няма ніякіх правоў, мы ўжо нічога не можам выйсці на вуліцу без дазволу, мы не можам выказацца ў інтэрнэце без дазволу, нас паўсюль ціснуць. І вось 20-й год ён паказвае, што беларусы нават у гэтых умовах яны генеруюць нейкія новыя фарматы, яны такія сядаюць людзі, думаюць, так, нам нельга гэта. Яны глядзяць, што можна, і робяць вось гэта. І ровар гэта якраз такі фармат, які, падаецца, вось адзін з нешматлікіх, які заставаўся, пакуль застаецца, як форма такога вельмі мірнага пратэста, да якога вельмі цяжка дакапацца. Да? І нават вось гэтай суды, як я казаў, што калі паглядзець на пратакол, за што цябе судзяць, яны выглядаюць вельмі несуразна, вельмі сюрна, што ты вот ехаў на ровары, гэта вось тваё парушэнне. А куда вы девушку забираете? Велопробег — это самый мирный, безопасный способ протеста, хотя у нас в контексте вот этого движения вопрос с явным открытым протестом не стоял. Это новая волна, новая самоорганизация велосообщества, которая под соусом тех проблем, которые есть в обществе, и недовольства, вылилась в велодвижение такого рода. Аккуратное перемещение по велодорожкам, организованное, вежливое, спешивание на пешеходных переходах, где здесь прецедент для того, чтобы задерживать людей? Само передвижение в колонне, оно не преподносилось как акция, а именно вот этот самоорганизованный инцидент выезда на Октябрьскую площадь, несколько кругов почета и аплодисменты друг другу в конце, плюс приписывание символики якобы незаконной ЯМЭ-97, майки там с известным самым популярным лозунгом в нашей стране. Вот это еще притягивалось за уши. Вот этот 5-минутный, 7-минутный промежуток. Заўсёды кажу, што я свабодны чалавек, я не павінен там ад кагосьці хавацца і ўсё такое, тым больш, што я не раблю нічога злачыннага. Сам суд за тое, што людзі ехалі на роварах арганізавана, але мы не парушалі ніякіх правілаў, гэта, мне падаецца, сюр, і такія кейсы, яны фіксуюцца ў гісторыі і робяць гэты рэжым яшчэ больш, бессэнсоўным. Вінавачанне так і гучыць. Рухаўся ў складзе калоны на ровары. У некаторых людзей былі цішоткі ЯМЭ 97% і стоп-таракан. Напрыканцы маршруту яны папляскалі ў далоні, чым яны выказалі сваю грамадска-палітычную пазіцыю без дазволу Мінгарвыканкама. Всё, 23:34. Все пишут и говорят, я тоже это подтверждаю, включенный свет, создание условий, провоцирующих недовольство того контингента неактивистов, которые с тобой сидят, отсутствие матрасов, их не выводят на работы, у них забирают матрасы в том числе. В камерах некоторых вообще матрасы не выдают, по крайней мере на ИВС. Все это присутствует. Когда я сидел вонючей в этой камере, в первой, в ЦИПе,
Мне кажется, вот она мало чем отличается от тех общежитий, куда распределяют у нас в провинции молодых специалистов. Мало чем. Атрымалася, што з 10 дзён 5 я ў карцеры быў, і вось 4 з іх адразу пасля суда. І гэта таксама не было звязана з паводзінамі, тому што, напрыклад, на самом судзе сведкі амапаўцы казалі, што я не паводзіў сябе агрэсіўна, то бок я не прадстаўляю нейкай пагрозы для грамадства, і увогуле не было падставы пад варту мяне памяшчаць, а тым больш у карцер. Але вось я быў у карцеры, і мне падаецца, што гэта таксама быў нейкі загад. Я не ведаю, як бы чаму, вось, але мне падаецца, што, потому што астатнія ребята сидзелі ў звычайных камерах, а мяне чамусьці пасадзілі ў карцер. Зараз гэта умовы ўжо становяцца класікай, таму што ў мяне некалькі сяброў сядзелі да мяне, і я, дарэчы, таксама гэта плюс, што ты, калі сядаеш на сотні, ты ўжо плюс-мінус разумееш, што там будет адбывацца. Тое, што ў тебя не будет матраса, тое, што ты будешь спаць на нарах без матраса, а часам тебя будуць ствараць такія умовы, каб ты, напрыклад, на падлогі спаў. Тое, што будет вельмі холодна, тое, што адкрываюць на ноч окна, ці не зачыняюць, і там вельмі холодна становіцца. Тое, што могуць, напрыклад, свет не выключаць на ноч, то есть ты спіш пры дзённым свеце. Што яшчэ могуць? Не будуць выводзіць на прагулкі, што не будет ніякіх перадачак, або не будет лістоў, кніг, якія там яшчэ. Тое, што тебя могуць выгнаць на вуліцу на ноч, начаваць на вуліцы, у дворык выганяюць. Ці, напрыклад, тебя могуць у карцер, зноў жа, памесціць. Што яшчэ? Там затрымліваюць адбой. Калі, напрыклад, ты павінен у 10 лечь спаць, але тебя могуць будзіць ноччу. Напрыклад, в один дзень меня будзілі кожныя 15 хвілін ноччу. То бок ты засынаеш толькі, тебя прыходят, тарабанят, пакуль ты не прачнешся. Вось. То бок, што будуць ствараць такія умовы, а могуць, напрыклад, садзіць у камеру з хворымі людзьмі, напрыклад, з людзьмі без сталага месца жыхарства, і яны там будуць хворыя, вшывы, все, і тебе будуць з імі менавіта сядаць, каб у тебя таксама з'явіліся вшы, каб ты чымсьці захварэў. То бок, увогуле, это, дарэчы, крымінальная, артыкул ёсць, наўмыснае заражэнне нейкай хваробай. Вось, але яны гэта робяць. Наконт, напрыклад, фізічнага гвалту па адміністратыўных справах гэта амаль немагчыма. Але яны могуць, напрыклад, на расцяжку ставіць, калі тебе отак уздоўж сцяны ставят, расцягваюць ногі, рукі, і ты стаіш, просто сударагі пачынаюцца. Страх к тому, что происходит, он, наверное, какой-то синтетический, потому что за ним стоит правда, которую так все знают. Как только ты попадаешь в ситуацию по своей воле, не по своей, произвольно, непроизвольно, ты просто гулял по проспекту, зашел за чашечкой кофе, тебя загребли, конечно, страшно, когда первый раз берут, но потом этот искусственный страх, он улетучивается, его нет. Неизвестность — это, я считаю, самая такая главная подруга страха. Когда ты через это прошел, даже через, не знаю, беседу со своим участковым, который ты студент, он тебе рассказывает, нельзя очень громко думать в нашей стране. Гэта зліць людзей, гэта фарміруе нейкую такую, наадварот, больш нянавісць у грамадства да дзяржавы фарміруе, таму што ты разумееш, што гэта непрапарцыйна, што гэта несправядліва. Напрыклад, той же Павел Северинец, Зміцер Паліенка, Бабарыка, Ціхановскі, якія сядзяць на неадэкватных нейкіх тэрмінах, гэтыя людзі, іх там катуюць натуральна, і ні аднаго нармальнага чалавека ён не можа падумаць, все, хай іх катуюсь, я там буду сидзець. Гэта абурае людзей.